Кніга прарока Езекіеля, раздзел 31. І ў 11 годзе, ў 3 месяцы, у першы дзень месяца прамовіў Господ да мяне гэтыя словы. Сын чалавечы, скажы фараону, цару егіпецкаму, ды ўсяму мноству яго: да каго падобным стаў ты ў сваёй вялікасці? Вось Асур, як кедр у Лібане, прыгожы галінамі, і густы лісцем, і гонкі вышынёю, і між хмар паднялася яго верхаліна. Воды вырасцілі яго, бяздонне ўзняло яго, рэчкі яго абцякалі кругом яго карані, ды ручаіны свае накіраваў на ўсіх дрэў палявых. Таму вышынёй перарос ён усе дрэвы палявыя, і павялічыліся яго галіны, і паднялося галлё яго дзеля мноства вады. І калі пашырыў ён цень свой, на галінах яго парабілі гнёзды ўсе птушкі паднебныя, і пад яго галінамі нарадзіліся ўсе звяры палявыя. І ў засені яго жыло ўсё мноства народаў. І быў ён вельмі прыгожы ў сваёй вялікасці і ў раскідзістасці галін сваіх, бо корань яго быў блізка да шчодрых водаў. Кедры ў раі Бога не былі роўныя яму, елкі не маглі параўнацца з галінамі яго, і платаны не маглі параўнацца з галінамі яго. Ніводнае дрэва ў раі Бога не было падобным да яго і прыгажосці яго. Я аздобіў яго багаццем і шчодрасцю зелені, і зайздросцілі яму ўсе дрэвы Эдэна, якія былі ў раі Бога. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог: за тое, што ён так высока вырас, і верхавіну сваю падняў аж да хмар, і сэрца яго ўбілася ў пыху з прычыны сваёй вялікасці, дзеля таго я аддам яго ў рукі магутнага кіраўніка народаў, каб учыняючы учыніў яму, адпаведна яго бязбожнасці знішчыў я яго. І чужынцы, найгоршыя з народаў, ссякуць яго, і кінуць яго на горы, і на ўсе лагчыны пападаюць яго галіны, і дрэвы яго паламаюцца ва ўсіх ямах зямлі. І з-пад засені яго паадступаюцца ўсе народы зямлі і пакінуць яго. На руінах яго будуць жыць усе птушкі паднебныя, і між яго галінамі усе звяры палявыя. Каб ніводнае дрэва над водамі не падымалася ў вышыні сваёй і не падымала сваёй верхавіны пад хмары, і каб нішто, што бярэ сваю моц з вады, не стаяла ля іх у сваёй вышыні. Бо ўсе яны аддадзены смерці ў краіне падземнай, сярод людзей, сярод тых, хто сыходзіць у магілу. Гэта кажа Господ Бог: у дзень, у які ён сышоў да памерлых, учыніў я стагнанне, зачыніў над ім бездань, і стрымаў рэкі яго, і затрымаў воды вялікія. Дзеля яго я засмуціў Лібан, ды ўсе палявыя дрэвы былі ўстрывожаны. Грукатам яго падзення я ўстрывожыў народы, калі ўвёў яго ў пекла з тымі, што сыходзілі ў магілу. І ўсцешыліся ў падземнай краіне ўсе дрэвы эдэнскія, прыгожыя і пышныя дрэвы Лібана, усе, што шчодра арашаюцца водамі. Бо і яны сышлі з ім у апраметную да забітых мечам і паплечнікаў яго, што сядзелі ў засені яго між народамі. Да якога дрэва эдэнскага падобны ты, слаўны і высокі? І вось кінуты ты з дрэвамі эдэнскімі ў краіну падземную. Між неабрэзаных ляжыш, з тымі, што загінулі ад меча. Гэта фараон і ўсё мноства яго, кажа Господ Бог.